Христос воскрос! Сапраўды воскрос. Яшчэ менавіта прыпамінаю гэту праўду, каб мы мелі гэта на вуснах і ў сэрцы, таму што сёння хочам разважаць эту таямніцу праз Божае Слова, якое дадзена нам у 13-ю звычайную нядзелю. Распачнем з першага чытання. Першыя крокі сённяшняга чытання з кнігі мудрасці Саламона. Паколькі Бог не стварыў смерці, Ён не цешыцца са згубы жывога, бо Ён усё стварыў для жыцця. Стварэнні свету маюць у сабе здароўе, няма ў іх знішчальнай атруты, ні валадарства памерлых на зямлі. Справядлівасць бессмяротная. І это ўжо нас датычыць больш. Бог стварыў чалавека для несмяротнасці. Пачуй, хрысціянін, вось гэтыя словы, няхай крануць твоё сэрца. Бог цябе стварыў для несмяротнасці, учыніў вобразам сваёй вечнасці. Прыйдзіце дадому, станьце перед люстэркам і скажыце: вось я створаны для несмяротнасці, я образ вечнасці. Этой свядомасцю веруючы чалавек павінен жыць. Смерць нас кранае, але яна не створана Богам. Скуль узялася? Слова Божа адказвае: праз зайздрасць д'ябла у свет увайшла смерць. І спазнаюць яе тыя, хто мае з ім удзел. З кім? З д'яблам. А хто мае удзел з Господам, нават калі і спазнаюць смерць біялагічную, але уваскрасіць Пан іх в апошні дзень. Васкрасіць всех в апошні дзень Господь. Але для якога жыцця? З Господам у любові ці на вечнае пракляцце, якое сам чалавек выбраў. Браты і сёстры, мы у сваім духоўным жыцці, у нашых адносінах з Господам, перадусім павінны жыць гэтай праўдай, таямніцай у васкрасенні. І ўся наша духоўная праца палягае на тым, што мы імкнемся здабыць гэтае жыццё. А Пан ахвяруе яго тым, хто яго любіць. Бог пасылае Ісуса Хрыста, які бярэ на сябе смерць, які праходзіць праз брамы смерці, зыходзіць да тхлані і на трэці дзень уваскрашае з мёртвых. Это не байка, это не міф, это таямніца нашай веры, якой Касцёл жыве і жыць будзе. Праўда Божая. Глядзіце, як прыгожа сёння апісвае нам евангеліст Марк у Евангелі сцэну, калі Гасподзь Ісус уваскрашае 12-гадовую дзяўчынку. Што пабуждае Хрыста да гэтага? Езус, заўважце, у Евангелію ёсць мала выпадкаў, дзе апісана уваскрашэнне, некалькі даслоўна, 3 альбо 4 выпадка. Света, дачка Іра, там сына ўдавы, ішчэніка, не памятаю, і класычны прыклад уваскрашэння Лазара, які ўжо смярдзеў у магіле 3 дні. Вось на што это паказанне такі Езус такі зрабіў? Ён паказаў вучням і тым, хто там былі разам, а перадусім сям'я, якая была пагружана ў жалобе і страшна это перажывалі, што ён мае ўладу, што ёсць вечнае жыццё, і праз уваскрашэнне часовае, бо это часовае, эта дзяўчынка потом опять памерла, так як і Лазар. Гасподь Лазара ўваскрасіў, ён пажыў трошки, адчуваючы смак смерці ў сваім жыцці аж да канца, але ўсё ж такі памёр яшчэ. Душа яго прабывае ў небе, але Лазар чакае, так як і гэта дзяўчынка чакае ўваскрашэння памерлых у судны дзень. Але Езус
гэта зрабіў у гісторыі. Это факт гістарычны для таго, каб нам паказаць, што ён мае ўладу. Мае ключы жыцця і смерці. Езус. Як Езус спачувае і кажа бацьку: «Не бойся, толькі вер». Не бойся, толькі вер. Насміхаліся з Езуса, калі Езус сказаў, што дзяўчынка непамерна спіць. Як ён ім растлумачыць, што ён мае ўладу воскрешення? Нічого нікому не тлумачыць. Наоборот, выганяе ўсіх там незаінтересованых, да, і кажа дзяўчынкі: «Таліта кум, устань». Кажу табе, устань. І Марк запісаў: дзяўчынка устала, і Езус кажа: «Дайце ей поесці. Убедитесь, что она нормальная, здоровая. Будете есть». Браты и сестры, наша формация, мы приходим у храм каждую неделю. Да? Я чему зачастую кажу этот заклик: «Христос воскрес». Мы отказываемся правды воскрес. Каб мы разумели, что мы для гэтага приходим у храм, каб умацовывать свою душу, сердце у гэтыя Божие таямницы. Это не людские таямницы. Христос, уваскрашаючы людзей, калі быў гістарычны сам, да, это зрабіў, сам уваскрос. І кажа: «Я ёсць уваскрашэнне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі памрэ, жыць будзе». Таму нам не трэба баяцца фізіялагічнай смерці біялагічнай, таму што яна дакране кожнага, але трэба баяцца жыць без любві Божай. Трэба баяцца жыць без благодаті Божьей, каб не быць пад уладай д'ябла. Таму што ён не мае жыцця, ён создае ілюзію жыцця. Сколькі людзей ён падмануў у сучаснасці, прапануючы комфортнае жыццё, багацце, нават аздараўляючы д'ябл. Д'ябл можа аздаравіць? Можа, але ён не можа даць жыцця. Сатана не можа даць жыцця, ён ангел толькі. Выбірай Господа кожны дзень. Змагайся за свою душу, за свое сердце. Ты образ Божий, ты Божие дитя. Ты створаны для несмяротнасці. И калі ты живешь этой таямницей, это ласка Духа Святого, калі Господь у сердце дает пэўнасць. Это от Бога пэўнасць, это дар. Живешь этой таямницей, это не просто слово. Ты живешь этой таямницей, тады усё мае свой сэнс, цярпенне, змаганне, спакусы, хваробы, все мае свой сэнс. І нават на ложу смерти, калі прыйдзе яна с косой, так кажут, смерть приходит с косой, так, образ такі. Калі яна нават прыйдзе, ты скажешь: «Аве, приветствую тебя, дорогая, я готов, не устрашишь меня, потому что я створаны для несмяротнасці». І тады убачыш ангелу. Святы Павел, сегодня мы у акламацыі гэтыя словы пачулі: «Наш збаўца Езус Христус знішчыў смерць». Увага! Знішчыў смерць і асвятліў праз Евангелие наше жыццё. Разумееце, мы живем на зямлі, мы живем, як усе людзі, хварэем, працуем, падаем, грашым, встаем, змагаемся, да, мы живем. Але Господь праз сваё знішчэнне смерці, праз сваё ўласнае ўваскрашэнне асвятліў нашае жыццё. И Он осветляет наше життя, Он дає нам проблеск надеи, Он дає сенс нашего життя, Он дає сенс всему, что у нас у житті происходит. Радуйся, человек Божий, что маешь веру у Господа, и об этом моли, каб узрастать у ёй. У другім чытанні святы Павел у посланні до Коринфянам каже: «Покольки вы пераполнены усім». Знаете, все у нас вполне нам дадено. Верою и словом, и познанием, и усялякой старанностью, и любовью вашу до нас. Будьте пераполнены гэтай лаской. Будьте пераполнены гэтай лаской. Здобывайте ласку Божию. Працуйте над одним самым галоўным. Про інше не клопотіся. Езус у Евангелии сколько раз нам каже: «Маловеры вы, думаете, что есть, что одеть и так далее». Ну, это ж людские справы обычные. Працуешь, будешь иметь.
Будешь старанно робить, будешь больше иметь. Не? Але сколько тебе надо, человек? Ты радуйся, что имя твое записано в небесах. Вот с этого надо радоваться, самое главное. Что Господь приготовал тебе место, займи его. Вот это самое главное. Займи это место, Господь тебе его подрихтовал. Господи, помножь у нас веру у таємницю воскресения Твоего. Дай нам той супокой, який Ти дав батьку Яїра, коли той был свідком у воскрешения своей дочки. Господь сказал: не бойся, только вер. Яїр верил и тому отримав. Не бойся, только вер. Господь, помножь у нас веру в таємницю Твоего воскресения. Аминь.